Добры дзень, баба Галя. Добрый день. Баба Галя, раскажыце, калі ласка, пра Касабуччыну і пра тых паноў, якія там жылі. Ну, я вам только тое могу сказать, что моего мужа, родного брата, жил, была, пошелши, вышла тетка замуж за родного брата. Не за дядьку моего мужа, батька. И я и этой тетки, что служила у панов, были родные. И она пришла от Кособудских, была от Кособудских, пришла до нас в Курган замуж. Але гэта ўжо было, я тоже пришла замуж у Курган, гэта ўжо было не при мне. Жила при мне, але замуж приходила не при мне. Ну, и яна рассказывала, показывала нам гэну местность, бо мы ездили и конем, и пешком, большинство пешком, праз лес ходили праз эту Кособущину. Яна показывала, во гэты сад, вот тут гэтыя хаты былі, но ўжо гэтых хатаў я не видела. Крыж стаяў деревянный тут і болей. І яна казала, што яны былі добрыя. Так было добра, пірагі пякла, нічога яны ад мяне не хавалі, усё я ела ў іх, што хацела. Ну, вот такое я могу вам сказать. Бабулька, а вы і не чулі, ці шмат у іх зямлю тых касабуцкіх было? Не, про землю, детки, я не скажу. Вялікі дзякуй, бабулька. Ну, Да пабачэння. Да пабачэння. Добры дзень, паважаныя. Вось бачыце, здарылася бура, паваліла дрэва. Так заўсёды ў маім жыцці. Калі я што шукаю пра сваіх продкаў, а заўсёды вось так. Вось тако бура паламала бярозку. Вось, паважаныя. Магчыма, тут сёння плаваюць дзікі. Магчыма, тут калісьці было якое возера, а магчыма, і не было. Ну вось апошняя бура так папсавала лес. Вось які прыгожы дубок. Я, паважаныя, рабіў спробу адшукаць 5 кіламетраў за Гальшанамі у бок Баронаў в гэтым лесе падмурак сядзібы Касабуцкіх і іх радавы магільнік. Ну, паважаныя, мне не атрымалася. Тут трэба, каб які быў чалавек, які б мяне сюды завёў бы. Бо вельмі, ведаеце, гушчар, лес, всё тут такое, што мы не знайдзем. Хіба каб зімой прыйсці, як будзе мароз. Ну, ось якія дубкі. Наколькі мне вядома, што між Баронамі і Гальшанамі вяліказны кавалак зямлі і лесу належаў панам Касабуцкім. І вось гэта дорожка, якая вяла з Гальшан вось да іх па лесе. Ну, сёння вось так атрымалася, што я не знайшоў. Я ўпэўнены, што хтосьці з гальшанцаў паглядзіць гэта кіно і дапаможа мне гэта адшукаць. Да новых сустрэч, паважаныя.